Славянскія карані, агульная гісторыя жыхароў Бранскай і Гомельскай абласцей у 21 стагоддзі аб'ядноўвае і еднасць поглядаў, і павага да мінулага. Менавіта таму перад пачаткам урачыстасцяў даніна памяці нашым дзядам і прадзедам. 80 гадоў таму менавіта адзінства народаў дапамагло савецкаму салдату здабыць мір для сваіх нашчадкаў. Вялікая дата перамогі ў гэтым годзе стала лейтматывам фестывалю, а таму кожная лакацыя прасякнута ўдзячнасцю, а ў кожнай кампазіцыі патрыятызм і гонар за нашых пераможцаў. Здаецца, ад болю за страчаныя ў гады вайны жыцці сёння безупынна плакала неба. Аб тым, як жыць, каб такога не паўтарыць, дыялог кіраўнікоў двух рэгіёнаў з моладдзю. Сёння яны будучыня і прадаўжальнікі слаўных традыцый яднання. Славянскае адзінства ўжо звыш 60 гадоў служыць напамінам, што мы не проста суседзі, мы родныя людзі. На кожнай лакацыі сэрца двух народаў, якія б'юцца ва ўнісон. Не абышлося і без прысмакаў, яны таксама яднаюць. Сёння кожны ўдзельнік фестываля атрымаў свой кавалак рэкорднага 80-метровага пірага вагою звыш тонны. Праздник не хорош без пирога, только гости на порог, а у нас готов пирог. Гомельшчына край, дзе гісторыя пераплятаецца з сучаснасцю, а славянскае братэрства адчуваецца асабліва востра. Сёння абласны цэнтр прыцягнуў тых, хто перадае ідэалы продкаў і з годнасцю нясе ў сучаснасць традыцыі мінулага. Нягледзячы на капрызы надвор'я, плошча ўсё роўна зіхаціць яркімі фарбамі. І ведаеце, мне здаецца, што гэты дождж яшчэ раз падкрэслівае, што аб'яднанне народаў Беларусі і Расіі гэта не на паперы, а сапраўднае жывое сяброўства, падмацаванае нашай агульнай гісторыяй і культурай.